Вось наш найфайнейшы кампост. Яго рыхляць чарвякі. Ім добра ў ім жыць. Мы ў ім жыць, канешне ж, не будзем, але будзем падкармліваць і ўзмацняць нашыя расліны. Ось, сябры. Сам бы еў. Але ж я чалавек. Таму патрабуецца яшчэ пераапрацоўка. Ось. Такія чырвоненькія чарвячкі, такія мух. Жэўжыкі. Не магу налюбавацца, сябры. Вось. Вось так, сябры, выглядае добры кампост. Уся арганіка, рэшткі ежы, шкарлупінні ад яек. Все сюды. Буду высаджваць сёння адводкі парэчак чорных, чырвоных і ўносіць кампост. І не толькі туды. Все экалагічнае, все файнае. Вось. Все туды. А ніякай хіміі, сябры. Будзьмо здаровымі.